Вітання, мої шановні сябри. Як бачите, я вже морально готовий для будівництва нашей гидроэлектростанции. Так что не забывайте про подписку, подобайку и все такое. Мы начинаем нашу наступную серию Cities Skylines, где у этой серии мы будем с вами збирать грошики на гидроэлектростанцию, якая повинна нам забезпечить аж 20 гигаватт энергии и вырашить на вельми довгий час нашу потребу. Ось. І після якої, до речі, після якої треба поглядіти, що колькі ж вона на підтримку буде скористовувати, правда? А вона скористовує на підтримку 50 тисяч кредитів усього. Тобок, будувавши її, ми вирішимо на вельми довгий час потребу, ми позбавимося вугільних електростанцій, ми перестанемо забружувати цю територію. Усё. І ми ще будемо з вами, до речі, займатися апгрейдами. Мені подається, уже хутенько у нас з'явиться потреба у воді, правда? Покуль що у нас використовується 71, дається 99, це добре. Так, і давайте глянемо, може є які поліпшення нашої помпи. Так, є. Ми його і набили. Все. Ми справу з водою вирішили уже на довгий час. Так, може тут, до речі, можна зробити. Тут треба тільки додатково побудувати йому очищальний танк, так називаємо, правда? Це ємність для очистки води. Добре, менш нагрузки, більше розвиття, як кажуть. Не засюди хвалюю це питання на конт води, на конт відводу води, бо це подається тільки звонку, що, наприклад, питання, яке вирішується самою по собі, але це неправда. Це потребує, пробачте, вельми моцних ведаў, вельми моцних висілків, і мало хто нарешті сапраўды добра ўспрымае, наколькі важная гэтая справа людей, які займаюцца водою. Без воды ні халеры не зробіш, абсолютно. Тому гэта вельми важно. Так, сметника у нас покуль што хапае, правда? Ну, мы уже наближаемся, и мне падаецца, трэба будзе перанесці. Мне падаецца, хутка трэба будзе перанесці. Не хочу, вось сюды не хочу, вось слухайце. Вось такі сабе від, такі краявід псаваць смецце. Ніколі. Прыйдзецца дзе-небудзь вось тут, мабыць. Не, тут не буду, бо сапсуе сапраўды від. Ну, карацей, дзе-небудзь гэты полігон трэба будзе будаваць, а можа, слухайце, пазбавіцца яго і пабудаваць смеццепаліўны завод. Давайте паглядзім, што у нас па тэхналогіях ёсць. Waste Processing Industry. Але ён будзе забруджваць паветра. Ведаеце, ён вырашыць нашу праблему з тым, што плошча будзе меншая займацца, але паветра будзе, канешне, псаваць. Паглядзім. Давайте так. Спачатку трэба дажыць у нас до 8 ўзроўню. Вось. Я маю на ўвазе мястэчка 8 ўзроўню. А ўжо потым мы будзем вырашаць. Так, у мінулай серыі, я прыгадаю вам, мы зрабілі, бачыце, колькі дарогу. Гэта у нас прамысловая зона, мы яе перанеслі, вось тут яна была у нас. Мы яе перанеслі. Тут у нас будзе зараз развивацца як камерцыйная, так і жытловая плошча. Вось тут у нас на мінулых плошчах, якія займалі электрастанцыі ды прамысловая зона, тут забруджванне, таму апроч офісаў, апроч камерцыйнай зоны нічога не пабудаваць. Мне не падабаецца, што гэтая дарога, яна не злучаная вось тут. Яна тут павінна быць злучаная, правда? Нелагічна. Як гэта казаць? Гэта няправільна. Калі яе нема тут. Вось, зараз усё лагічна, зараз тут можна пераехаць. Усё, просто выдатна. Так, якія маленечкі у нас такія раёнчыкі. Забудоўваецца, пакуль што шматпавярховікамі. Не сказаць, што яны такія прывабныя, нейкія прыгожыя, але, як кажуць, на першы час хопіць. Так, давайце-ка мы яшчэ з вами, апроч таго, што мы чакаем, пакуль у нас 1,5 мільёна назбіраецца,
Нам трэба высветліць, што ў нас наконт навучання, усяго іншага. Зноўку патрабуецца аднапавярховыя дамы. Закидываем. Вось так. Хай селяцца. Пакуль што так. І офісы. Офісы, гэта ўсё налогі, гэта ўсё добра. Вось так, будзем такімі сегментамі вырашаць гэтае пытанне. Так, чакайце, забруджванне. Так, усё добра. Ну, лічу, што ўсё вось тут, што знаходзіцца, трэба будзе забудоўваць. Так, забудоўваць маю на ўвазе не жытловаю зонаю. Так, патрэбы знізіліся, вельмі добра. Давайте вырашаць пытанне нашае, звязанае з аховаю здароўя, правда? Бо ў нас дзве невялічкія клінікі ёсць, і цмінтар ёсць. Наконт цмінтароў нам трэба яшчэ развівацца. Бачыце, мне падаецца, што той цмінтар, які знаходзіцца у нас у цэнтры гораду, гэта, канешне, добра. Вось, але яго трэба будаваць, вось гэты крематорый. Трэба будзе пабудаваць, але троху пазней. Так, колькі ў нас абслугоўвае адная клініка? Яна 25 абслугоўвае, правда? 25 чалавекаў. Трэба зараз паглядзець, як яны загружаныя, вось гэтая клініка. Яна загружаная на 18 з 25 выдатна, то бок у нас атрымліваецца, што загрузка клінікі яшчэ не поўная. Ну, тут у нас перанаселена. Вось тут трэба будаваць клініку наступную. Давай маленечкую клініку, мы вось тут цябе пабудуем. О, усё, у вашым раёне ёсць клініка, выдатна. Вось гэтая клініка павінна быць разгружана, якую мы зараз абралі, вось гэта. Таму, а то на 107% эфектыўнасці і 30 пацыентаў з 25. Добра. Што гэта за чырвоная медычка? Медычка даедзе. Хуткая зараз даедзе. Перапрацоўка смецця. У нас перапрацоўкі ніякай няма, у нас усё, бляха, у чырвонай зоне. Нам трэба гэта пытанне вырашаць. 1500 тоннаў на месяц. Вось так, няхай ён побач з палігонам працуе. Апгрейды яшчэ ёсць, выдатна. Мы проста зможам. Ну, гэта перапрацоўчы цэнтр, які ў нас ёсць у гульні. Ну што, паспрабуем вось так вырашыць праблему нашу з смеццем, якое ідзе з горадом. Далей. Навука. Чаму не хапае? Што табе бракуе? Грошай. Грошы трэба збіраць. Па 32. Выдатна. Камерцыйныя плошчы сюды. Супер, яны пайшлі ўніз, сярэдняя пайшло ўверх патроху. Ну і, канешне, аднапавярховікі нашы, іх усё мала. Аднапавярховікаў нашаму насельніцтву шмат не бывае. Ну што, сярэдняя таксама патрабуецца. Хуткая, паўсюль патрабуецца хуткая. Што там у нас па медычнай дапамозе? Дзе яна наша? Вось 30 з 25. Яшчэ ніяк не пазбавіліся яны гэтых пацыентаў. А новая наша медычка 3 з 25. Нічога. Зараз все усталюецца, мне падаецца, все будзе добра. 24 з 25. Ну, таксама шмат, слухайце. А мне падаецца, ўжо 5-м трэба будзе ставіць сабе клініку вялікую. Вось так, Наталя, знянацка у нас пробка. І чамусьці яны ўсе сюды едуць. Так, ну гэта, слухайце, пытанне з вуліцамі трэба будзе вырашаць, канешне. Усё, патрэбы ўсе задаволеныя, трэба чакаць толькі грошыкаў. Так, у нас новая будова, у нас новы будынак. Які, прабачце, гэта мы, канешне, зробім. Так, падвышае эфектыўнасць выкарыстання офісных, дае больш адукацыі. І ўсім на 500 метраў падвышае настрой. Ну, канешне, гэта тут павінна быць. Дзе ж гэта яшчэ? Вось так, давай ўсё ж такі. Шчасце, якое надае на гэтыя 4 на 500 метраў.
Гэта выдатна. Вось, пры гэтым усе астатнія, так не разумею, мяркую, я тут мяркую, што яны ўсе падвышаюцца дэфолтам, правда? Вось гэтыя плюсікі, яны і так працуюць. А вось гэтая 500 і крымінальная сітуацыя, яны распаўсюджваюцца менавіта на жылыя зоны. Ну, паглядзім. Так, зноўку аднапавярховікі. Глядзіце, які прыгожы горад у нас атрымаўся, правда? І гэтая вось сучасная забудова не аднапавярховая. Усё ж такі, калі горад, рэч ідзе не пра аднапавярховікі. Гэта ўсё амерыканізмы, якія мне не вельмі заўсёды падабаліся. Але я спадзяюся, вось гэтая вандроўка па вуліцах нашага гораду вам спадабалася. Так, ну што, паліш у ложку, правда? Нічого, зараз приедуць нашыя пажарныя і дапамогуць. Зіма прыйшла. Вітаю вас. У нас таксама на гэтым тыдні ўжо зіма, правда? Я спадзяюся, у вас, як і ў мяне, ўжо сёння 4, правда ж? 4 снежня. Хутка будзем сустракаць Новы год, 4 ці 5. Я не памятаю зараз. Ну, карацей. Хутка будзем святкаваць. Ужо каляды будуць, Новы год будзе. Хто што любіць, як кажуць. Так, аднапавярховая краіна. Давай мы зараз будем забудоўвацца зноўку. Мне падаецца, ведаеце што, трэба падвысіць троху падаткі на нашу аднапавярховае жытло. Так, ідзем сюды. 13. О, а 14 мне больш падабаецца, 700 000. Усё. Так, і паглядзім, што ў нас можа быць. У нас скардзіцца на пошту. Вось тут мы можам пабудаваць. О! Выдатна, на гэтым рагу мы маглі пабудаваць. Я мяркую, што зараз яна пойдзе троху ўніз. Так, а што мы яшчэ можам зрабіць? Невялічкі, так, гэта мы зрабілі. Так, тут каля офіса у нас іх мала, добра. Вось тут трэба яшчэ. Ага. Не, ось так, посерединке, добра. Ну і вось тут я бачу, што ёсць нейкая праблема. Ставім сюды, няхай. Так, о, вось тут не хапае. Выдатна, усё. Белае ўсё стало, нічога не бачна. Што зараз вы думаеце наконт паштовых сервісаў? Усё яшчэ -9. Ну такое сабе, недастатковым іх забаўляем, я бачу. Так, 44 000, гэта добра. Дарэчы, насельніцтва 15 700, хуценька расцем. А як там наши ветравыя генератары, у такім надвор'і сабе паводзяць? Дождж пайшоў. Дождж. Белае на белом.
Ну вось, мы дасягнулі нашага моманту. 1700 нам хопіць, каб пабудаваць электрастанцыю. Давайте яе і пабудуем. Пытаннічка толькі як. Вось тут. Вось яно, 152, 153. Адзіна толькі чамусьці там перашкаджае штосьці. Так, ну што ж, мы пабудавалі нашу першую гідраэлектрастанцыю. Яна павінна даваць до 150 гігаватаў, прабачце. Так, нам зараз трэба яе падключыць да асноўнай сеткі. І пры гэтым яшчэ, бачыце, тут можна звязаць дарогаю. Вось гэта цікава. Вось гэта цікава. Так, па-першае, нам трэба грошай. У нас засталось 40 тысячаў. Так, ну гэта мы зараз зоймемся. Чакайце, 105, 105, 105. Нам трэба зараз аб'яднаць гэтую дарогу вось з гэтай дарогай. Так, зараз у нас будзе будаўніцтва. Чакайце, чакайце, чакайце. Трэба толькі размеркаваць усё добра. Так, атрымліваецца, я спадзяюся толькі, што ў нас раката не перасохне. Нешта мне тут не падабаецца гэта зялёная. Яна выпрадукоўвае 63 мегаваты зараз. Выдатна. Адзінае мне толькі вось гэта не падабаецца чамусьці. 70-80 мегаватаў.
у нас затопило дорогу, пробачте, у нас рака затопила дорогу. Тому що нібито тут вишей, так? Я правильно зрозумів? Узровень, так, слухайте. А что, коли мы возьмем, поднесем? Не, вот так. Зробим ці наоборот. О! Ось так ось. А, як вам такий шлях? Ось так ось. Ага, все, тут навіть ніжей. О, ось так ближе до води зробити якось схил. І повинно все працювати, здається. Так, воно підсихає, воно звільняє нам дорогу, яка йде до гідроелектростанції. Ну-ка. Що буде далі? Покажи мені колесо. 107 мегаваттов, 108 мегаваттов. Мать моя женщина. Мы наближаемся до 150, правда ж? Вау! Я не упомню, что 1,5 миллиона были гэтага варта, але гэта зеленая энергия. Мы за яе ні халеры не платим, ад яе ніякай шкоды нема. Ні забружвання паветра, нічого. Мы хутка выйдем на 150 мегаваттов. Памятаю, я ж будував, было 150 мегаватт. Вау! Я не шкодую ані цента, ані грошика. Давайте задоволим наших жыхароў, бо пакуль мы там займаліся будаўніцтвам і размяркоўка ўсяго. Зразумеў, чым шырэй рака, чым шырэй яна, чым вышэй берагі вакол яе, то тым лепш, тым больш яе прадукцыйнасць, бо у нас зараз тут, бачыце, 2 шлюзы, вось яны нам даюць 150 мегаваттов. А максімальна атрымліваецца, то бок, якія былі параметры зафіксаваныя у... Ну, спачатку гэта 20 гігаваттаў, то бок мы нават на 10% не выканалі, але я задаволены, слухайце. Гідроэлектрастанцыя. У нас ёсць гідроэлектрастанцыя. Халера ясна. Супер. Мы подвели і продаж, і ўсё астатняе. Слухайце, а зараз як у нас з продажам? Мы экспартуем 70 мегаваттаў. Мы выкарыстоўваем 50, а экспартуем 70. Вау. Колькі у нас прыбытак? 67 тысячаў. Калі я зараз нават скіну, я не ведаю, па якіх коштах, дарэчы, яны прадаюцца, гэта яшчэ трэба будзе вызначыць, але вось гэта, мне падаецца, можна выдаляць. Так, выдаляем, і вось гэта выдаляем. Усё. Дякую Богу, выратаваліся. Усё, зразумеў. Добра. У нас ёсць энергія, у нас яна зялёная. Так, мы
выпрацоўваем 80 мегаваттаў. Ну, яна тут валэндаецца туды-сюды, ўправа-ўлева, але, ну, прыемна, што яна ёсць. Яна ёсць, гэтая станцыя, яна будзе нам даваць шмат. Колькі яна дае? 52 пакуль што. Карацей, усё будзе залежыць хіба што ад нейкіх чыннікаў. Пакуль што я яшчэ не ведаю, толькі 34%. Я зразумеў, усё. Так, у нас за нізкая вада, таму на 34% яна будзе прадаваць, 50 мегаваттаў будзе мець. Ну, карацей, у нашых умовах гідраэлектрастанцыя, конечно, гэта быў амбіцыйны проект, але я задаволены. Мы разабраліся. У нас ёсць новая вялікая станцыя. Добра. Все ж таки ветравыя станцыі, яны ветрагенератары, яны лепшыя. Давайте зараз будзем рабіць што? Зараз будзем рабіць новыя раёны. У нас ёсць вялікія плошчы, у нас ёсць шмат чаго рабіць. Город просто огромністы. Просто огромністы. Пытання ўвогуле няма. У нас жа 20 000 чалавек жыве тут. Віншую вас, шановныя сябры. Так, я мяркую, што на гэтым-то можна ўжо і скончыць нашу серыю. На гэтым тыдні, апошнюю, дарэчы. Усе ж такі найэфектыўнейшы пакуль што здабычай электраэнергіі з'яўляюцца ветравыя генератары. Так, было шмат надзеяў на тое, што ў нас будзе працаваць на поўную моц гідраэлектрастанцыя, але аказалася, што наша рака мае за нізкі ўзровень, і з-за гэтага яна нам дае толькі 50 мегаваттаў. Па сутнасці гідраэлектрастанцыя, прыгадаю, у нас можа выдаваць ажно 20 гігаваттаў, што прыблізна колькі гэта? 20%? Не 20. 2% ад агульнай магутнасці гідраэлектрастанцыі. Так, у нас з праблемаў маецца. Гэта трафік, безумоўна, таму што вось тут высотная забудова. Паглядзіце толькі, што ў нас з'явілася. 3 будынкі, высачэзныя, першыя ў маім горадзе. 3 знічкі, якія з'явіліся ў нас. Я праглядзеў гэта, прабачце. Вось, але па-астатняму у нас все добра атрымалася, мне падаецца, далей толькі больш, далей толькі цікавей, мне падаецца. Будзем разбірацца, я мяркую, з трафікам, будзем перабудоўваць вуліцы, будзем развівацца. Нас чакае наперадзе яшчэ шмат чаго, а таму на сённяшні дзень і з гэтым відэа я з вамі развітваюся, мы хутка з вамі пабачымся ў новых, як заўсёды. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. І ўсім добрага дня, да пабачэння.